Добрый дзень! Мы працягваем знаёмства з легендамі і паданнямі Іўюшчыны. Сёння паслухаем паданне пра вёску Яськавічы. Было гэта даўным-даўно. На ўскрайку дрымучага бору, непадалёку ад рэчкі Чапунька, узнік хутар, які потым людзі назавуць Яськава аколіца. Жыў там заможны гаспадар, былы салдат Ясь, які атрымаў ад дзяржавы зямельны надзел за гераічны подзвіг падчас вайны. Межы яго надзелу праходзілі па лесе і забалочанай мясцовасці. І здавалася, што нічога трапнага з той зямлі не будзе. Ды год за годам былы вайсковец адваёўваў у леса і багны паласу за паласою і ператварыў іх ва ўрадлівую зямлю. Кажуць, чалавек, які любіць дзяцей, не можа быць кепскім, а пан іх любіў апантана, шчодра дапамагаў бедным сем'ям. Мабыць, любоў тая не была выпадковай. Не было ў пана Яся з любай жонкай Марысяй дзяцей, хоць і пражылі 10 гадоў душа ў душу. Ясь і Марыся разумелі, што некалі надыдзець старасць, не змогуць яны працаваць, і каму пакінуць гаспадарку нажытую цяжкай працай. У той час упраўляючым у пана быў адукаваны чалавек. Звалі яго Янкам, ці, як гаварылі наокал, Яськам. Таму і мясцовасць сталі называць Яськавічы. Сяляне так і казалі: «Ідзем працаваць у Яськавічы». Упраўляючы быў сапраўдным волатам, высокі, стройны, незвычайна прыгожы, без меры руплівы. Меў крыху больш за 30 год. Ніхто не ведаў яго паходжання. Не маючы сваёй сям'і, ён душой моцна прыкіпеў да гаспадароў. Аднойчы завітала да іх вядомая ва ўсім наваколлі цыганка Ася. Паглядзеўшы на далонь Марысі, цыганка прамовіла: «Я бачу цябе ў недалёкім будучым шчаслівай маці, з сыночкам на руках, а бацькам яго стане маладзец, з ліку прыбліжаны да сям'і людзей». Ясь з жонкай зразумелі, пра каго гаварыла цыганка. У душы нават пагадзіліся з ёю. Але як гэта здзейсніць? І вось аднойчы гаспадар сабраўся ў Вільню на некалькі дзён па справах. Яську з сабой не ўзяў, а пакінуў на гаспадарцы, наказаўшы прыглядаць за гаспадыняй, якая быццам бы занядужыла. Прайшоў час, і дваровы люд заўважыў, што пані рыхтуецца стаць маці. Калі паніч нарадзіўся, быў учынены вялікі баль. Аляксандр, так назвалі паніча, вылучаўся з самага дзяцінства розумам і прыгажосцю. Калі прыйшоў час вызначыцца з выбарам прафесіі, вырашылі, што навучацца ён будзе ў кракаўскім універсітэце. Пасля 6 гадоў вучобы яго, як лепшага выпускніка, накіравалі працаваць у Санкт-Петербург. Праца ў сталіцы надавала аўтарытэт і павагу маладому юрысту, але навокал усё было чужым, незвыклым. Бацька абіваў усе парогі, ходзячы і просячы віленскіх чыноўнікаў аб вяртанні сына на радзіму. Паніч вярнуўся з жонкай і з дзецьмі. А жыла старая сядзіба, зазвінела ўсё навокал дзіцячымі галасамі бубенчыкамі. Прайшлі гады, дзесяцігоддзі, стагоддзі. На месцы адзінага панскага пасялення Яськавай аколіцы вырасла вёска, дзе жывуць добрыя, працавітыя людзі, яськаўцы.